Пятро Лепка «Смерць салдата». На ратным полі паміраў салдат. Ён мужна біўся да апошняй кулі, ужо сябры яго навек заснулі, і впору з імі і злёг і ён у рад. Але не марна ён аддаў сваё жыццё, прастрэліўшы дзесяткі чорных касак. Ён выканаў сумленна абавязак і адыходзіў у ціхае небыццё. І толькі прагна аднаго хацеў: в апошні раз убачыць луг зялёны, узяць травінку кволу ў далоні, паслухаць зважны гоман родных дрэў. Ды пуста навакол было зусім. Трава счарнела, хвоі пагарэлі, пластом ляжалі скошаныя елі, і па зямлі качаўся горкі дым. Як даўнія асілкі змагары, ужо на парозе цёмнай магілы, салдат сабраў астаткі сілы і павярнуўся тварам да гары. Над галавой цямнеў густы блакіт, дзень пагасаў, сонца памірала, за край зямлі павольна адплывала, нібы плыло пад цень магільных пліт. Але яго бяссмертнае святло паружавіла белыя аблокі, пазалаціла неба край далёкі і кожную пясчынку і сцябло. Нарэшце сонца ўжо зайшло на чвэрць. Салдат глядзеў шырокімі вачыма. Якое хараство ў цябе, радзіма, калі ты пышна убрала нават смерць. Я не вярнуся больш да родных хат, але жыццё ніколі там не згасне. Красуйся ж вечна, мілы край мой, шчасна. Так, паміраючы, казаў салдат. Мы ўсе памалу прыйдзем к небыццю. Судзі мне, доля, мужнаму памерці і праспяваць перад вачамі смерці апошняй песняй хвалу жыццю.